Поважанные святари, дорогие сестры, законные, дорогие браты и сестры у Христе. Пригожий день. Хочеться на це знову звертати увагу, бо так само шукаємо певних знаків того, що Бог присутний серед нас, що Він благословляє не тільки у нашому житті духовним, а сьогодні так само переживаємо великі речі, бо святкуємо парафіальну урочистость. Это особливый час Божьей ласки, тени Божьей милосердности, Божьей любови. В этом часе будем переживать особливую присутность эмоций Святого Духа, які наповнить меня. Ось некий человек, молодых людей, умацовуючи їх у віри. Але так само просим і, напевно, найчастіше приходимо до Бога з цими просьбами о благословенстві у нашому житті щоденним, о благословенстві для того світу, створеного Богом для чоловіка. Світом, який колись Бог доручив під уладу чоловіка і загадуючи його чинити більш досконалим. І тому, коли ми шукаємо во всім гэтым Божої підтримки, Божої допомоги, Божого благословенства, Бог ніколи нам у гэтым не відмовляє. Але передусім прагне, каб гэты парадак Божий быў у сэрцы чалавека. І гэта ёсць найважнейшая рэч. Для гэтага мы з вами переживали и зараз еще переживаем вот этот час, великодный час, пасхальный, в яким разважаем над тем, что Бог здійснив про своего Сына у истории, але здійсняє далей. Бо передусім сьогоднішня наша з вами зустріча, это зустріча з Христом воскреслим. Ён есть присутний серед нас, у своїм тілі, у своїй крові, які якраз хвилинку в Євхаристії будемо з вами приймати, присутні серед нас у своїм слові, яке чули, яке чує. І він є присутний ось у моїм браті, у моїй сестри, яка є поруч зі мною. І ось це той момент, про який ми з вами завжди повинні пам'ятати і гэтым моментом жити. Жить присутністю Бога у гэтым свеце. Ёсць шмат перашкодаў. Ёсць шмат цяжкасцяў, недарэчнасцяў у нашым з вами жыцці. І як бы не хацелася, і старэйшыя людзі, якія памятаюць тыя свае маладыя гады, часы, дзе не было лёгка. Тым больш, магчыма, яшчэ у памяці старэйшых людзей ёсць той крывавы час Другой сусветнай вайны. Сьогодні згадуємо перемогу у гэтай кривавій бойні, молячися за померлих, яких було шмат, які були ахвярою. Ось гэтай безбожності передусім. Але і сьогодні ми вертаємося до тих криніців, які, або без яких немагчымым было б жыццё чалавека ў гэтым свеце, годнае жыццё. Вядома, перажыўшы гэты час атэізму, час камунізму, які адрываў нас няспынна ад гэтай Божай крыніцы, які імкнуўся знішчыць усё тое, што пра Бога нагадывала. Сёння мы дзякуем Богу за гэтую святыню. На пачатку чулі з вами цікавую гісторыю, бо на той час не була будована, на початку планована як святиня. Але бачимо діяння Божої передбачності, що менавіта гэты будинок він обрав на місце свого перебування. І сьогодні дякуємо Богу за його пригожий вигляд тут внутрі, дякуючи намаганням святарів, які працювали тут у гэтым костелі, які працюють сьогодні, і присутному теперішньому ксензу Пробашу, ксензу Андрею, і тут якраз маємо тих попередніх ксензов, і ксенза Віталія, і ксенза
Антонія, які тут працювали в цій парафії, напевно, покинувши удячність у ваших серцях. Але все це робилося, вядома, намаганням чоловіка і з Божої допомоги, з Божого натхнення. І ось ці костюли, які ми сьогодні обновляємо, які вертаються до свого призначення, нехай вони для нас і сьогодні будуть тим знаком того, як діє Божа ласка в житті чоловіка. Туди, де приходить Бог, там виникає порада. Сьогодні, відомо, весь той складаний час, коли особливо молодий чоловік не так охотно вертається до віри, до її принципів, не так просто. Злий дух, на жаль, у кожної епохи має свої способи, сродки, як відстягнути, відпихнути чоловіка від Бога, від цієї криниці свого життя. У приватному об'явленні містички з уже 21-го століття була така у Польщі Аліція Лінчевська, якої Єсус у об'явленні, між іншим, казав таке слово, що після тих режимів, нацистського режиму в Германії, комуністичного режиму, сьогодні злий дух користується іншою методикою. І він імкнеться далі посварити чоловіка з чоловіком, імкнеться посіяти цю незгоду, і сьогодні бачимо, далі триває війна кожного з кожним. Не тільки на тим міжнародному узровні, і живемо в таким неспокійним часі, коли чуємо про які сутички, неспинні війни, які десь у світі далі тривають. Але бачимо це так само непорозуміння і ось у нашому осередці. Серед тих навіть найближчих людей, правда, на жаль, часом у сім'ї і сьогодні немає того порозуміння поміж батьками і дітьми, поміж дітьми. І ось питання знову виникає, яким чином зарадити цим проблемам. Де шукати цього супокою, який ми сьогодні з вами чули у Божому Слові? Це перший дар, з яким прийшов до своїх апостолів Ісус Христос у воскрес, ви пам'ятаємо цей момент. У вечерні, де були зібрані сполохані, що в учні Ісуса Христа вийшов про замкнені двері Ісус Христос, і перше, що їм сказав, «Супокой вам». Ось чому важливо пам'ятати про цей Божий дар присутності Ісуса Христа, бо Він несе з собою цей супокой, якого шукає, якого потребує. Супокою нашого сумління, без якого ми не можемо добре і годно робити всі інші наші справи і обов'язки. Це супокой сумління є основою, фундаментом усього діяльності пізніше чоловіка. І ми його отримуємо ось тут, навіть про присутність Ісуса Христа, про його ласку, про його милосердність. І тут, напевно, нема потреби казати, ведаємо, що навіть коли здарається нам здесь щось дренне, чинить ніякий грех, так як про це, зрештою, нагадує нам апостол Ян, що навіть коли ми согрішили, то маємо заступника перед Богом Отцом. Маємо Ісуса Христа милосердного. Той, який пробачає чоловіку грех, і можемо з цим згаджатися чи не згаджатися, суперечить цьому, але кожен, хто сповідається, кожен, хто кається перед Богом, відчуває, бо отримує цей дар супокою. І повновідаєте, той, хто сповідається, як виростають дословно амаль крили за спиною чоловіка, який, покаявся перед Богом, який покинув свій грех. І це той дар, який поволі, але зміняє життя не тільки поособного чоловіка, але увогуле життя у громадстві. І тому Ісус нам сьогодні далі каже, не бойтеся. Бо, відомо, почуємо, це ще було у Євангелії, почуємо про різні катаклізми, про різні війни у світі, але як ми потрапили заховати цю супокою у серці, бо з нами справді є Бог. І коли вже кажемо сьогодні про ті недоречності, які існують у світі, у нашому з вами житті, то причиною цього завжди була і залишається одна причина. Це відход чоловіка від Бога. По різних на то причинах, раз різні ситуації у своєму житті, але виник є завжди один. Ось та у двокості
незалежнасць, якую атрымаў чалавек праз тое, што дайшоў ад Бога ў калісьці там, у райскім садзе, ён трапіў у трагедыю. У сваю жыццёвую трагедыю, якой, на жаль, трывае па сённяшні дзень. І менавіта таму Бог, ведаючы, што няма іншага выйсця і няма іншага спосабу, каб уратаваць чалавека, ён сам павінен быў перамяніць гэтую сітуацыю. І таму, калі сёння мы, маючы веру, вяртаемся да Бога, пакідаем яму месца ў сваім жыцці, мы маем шанец гэтае жыццё змяніць. І не толькі мы. Выдавалася б, што ж можа чалавек тут у невялічкай вёсцы, дзесьці там у асобна ўзятай краіне, што ён можа змяніць у свеце. Аднак не змяняем мы самі. Не сваімі сіламі, і нават святар ці сястра законная, змяняе Бог. І таму, як з вами сёння чуем, Езус высылае сваіх апосталаў у свет з місіяй прапаведання Божага Слова, а перадусім з місіяй сведчання таго, што Бог робіць у маім жыцці. Вы будзеце сведкамі мне аж па межы зямныя. І гэты абавязак, ён сёння спачывае на кожным з нас. І быць такім сведкам можам тады, калі сапраўды будем веруючымі людзьмі. Вось гэты знак, які сёння атрымаюць маладыя людзі, знак намашчэння святым алеем, прымаючы сакрамент канфірмацыі, сакрамент хрысціянскай сталасці. Нездарма няспынна пра гэта кажам у касцеле, бо Езус прагне быць прысутным у нашым жыцці. Можа так стацца толькі тады, калі мы адкрываем перад ім нашае сэрца, калі мы разумеем нашу веру, калі гэтую веру імкнемся зрабіць фундаментам нашага жыцця, калі імкнемся яе паглыбляць. І без нашай добрай волі, перадусім, без нашага намагання, на жаль, можна затрымацца, застацца дзесьці на такім чыста знешнім узроўні. Бо, адчуваем гэты абавязак, бо можа весь нядзеля трэба прыйсці да касцёла, тым большасць урачаў. Варта таксама тут апынуцца, нешта там добрага ў маім жыцці станецца. Гэта добра, што прыходзім. Бо, прынамсі, зараз мы знаходзімся ў этой Божай прысутнасці, мы прынеслі сюды сябе да касцёла, але варта яшчэ, каб мы мелі перад ім адкрытае сэрца. Бо Бог шануе нашу волю. Ён не можа на сілу змяніць чалавека, не можа на сілу учыніць нас шчаслівымі. Маем яму ў гэтым дапамагчы. І таму, як ужо ўзгадалі з вами, Езус заўсёды пытаўся аб веры чалавека. Ці ты верыш, што магу табе гэтае здзейсніць? Калі верыш, няхай табе будзе паводле тваёй веры. І таму, як бачым, гэта вельмі вялікі дар, які мы атрымалі ад нашых бацькоў. І таму тым нашым шаноўным, каханым бабулям, дзядулям, якія праз гэты час выпрабавання, праз час атэізму пранеслі гэтую веру, нават калі не было святароў, былі замкнёныя святыні, тым не менш, гэтая вера жыла ў сэрцы. Заўсёды жыла там малітва, жыла вера у заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, бо на чым захавалася? Найчасцей на ружанцы. Правда, якія сёння яшчэ берем у рукі, на якім молімся, і да якога зрэшты нам сёння далей заахвочвае, да гэтай малітвы заахвочвае Найсвяцейшая Панна Марыя. Асобная тэма, якая добра ведае і бачыць, ведае, напэўна, таксама будучыню гэтага свету, каму няспынна нас папярэджвае, захвочвае да малітвы, захвочвае да навяртання. І зрэшты, калі зноў жа вернемся да гэтых падзей з гісторыі, трагічных падзей, войны, першая сусветная, другая сусветная, свет мог гэтага пазбегнуць. У мінулым годзе з вами святкавалі стагоддзе аб'яўлення Маці Божай у Фаціме. Вось тады тром пастушкам у далёкай адсюль Партугаліі Маці Божа ў аб'яўленні казала, папярэджвала, калі свет не навернецца, не отыдзе ад сваіх беззаконняў, то будзе пакараны, то чакае яго трагедыя. І гэтак сталася. Адна вайна, другая вайна. Сёння далей Маці Божая аднаўляе гэтае папярэджанне.
далее у розных объявлениях и нам, як своим детям, каже, перемяните свое життя. І не глядячи на то, що, імкнемся нейким чином это життя зробити собі більш комфортним, не завжди прислуховуємося до этого голосу Найсвятейшої Панни Марії. І ось справді сьогодні можемо сказати, що є той момент істини, коли альбо повіримо у це попередження, альбо прислухаємося до Божого заклику і таким чином, як би це гучно не гучало, уратуємо цей світ. Альбо станемся свідками чергової трагедії. І бачимо, що уратування цього світу сьогодні, хутчэй, це не справа політики чи економіки, це справа віри, духовного життя чоловіка. Бо ось об этом нельзя сьогодні забуватися, що чоловік – це передусім істота духовне, не тілесне. Як я вже згадав сьогодні, ось, на жаль, живемо у тому світі, у яким чоловік забуває про це, про свою духовну частку. І ще більш пригожую, яка схована від наших очей, а, на жаль, знову ж на це п'єдестал узносить чисто свої внешні якості. Забуваючися об тим, що найголовніше, найважніше у чоловіка є те, що є в його голому серці. І ось, на жаль, тому отсюда ми маємо ці проблеми. И ты обеды с алкоголем. Тюдя уж не пьют уже? Я не запитаючого отказываться нет. На жаль, не было бы так весело, как не было так сумно, правда? Безвиходно. З чого це виникає? Бо чоловік не бачить по-людську, не бачить часто вийстя з складаної ситуації, в якої опинається. А Бог нам сьогодні пропонує це вийстя. Каже о том, що да, чоловік, ти слабий. Сам собі нічого не можеш, але ти будучи дітем Божим. Ось пам'ятай про те, що ти не один. Пам'ятайте про це слово Ісуса Христа. На крижі, отче, у твої руки доручаю Дух мой. Він, який застався фактично покинути усіми, навіть своїми найближчими учнями, він не застався один. З ним був до опошнього Бог, його Отець. Так само він нас не покидає, але хоче, щоб ми у це вірили. Розбита сім'я сьогодні. Ось знову читаємо цю статистику, найбільш кривдно. Бачите? Знову перший у нас в республіці по кількості розводів, опереджують розводи, чим навіть те саме шлюб. Біда. Чому молоді люди, які сьогодні по великій любові нібито сходяться і хочуть жити разом, этой любові не хапає, як утримати сім'ю. У чим є біда? Бо чоловік розлічує тільки на себе. Робить ставку на своє почуття. Чисто людське. І як бачимо, ось, глядіть, як Ісус нам каже, глядіть на ці знаки світу. Не хапає. Щоб переодоліти ті тяжкості, які є у житті чоловіка, наших сил ніколи не хопить. Мусимо просто це признати. І не бачити в цьому трагедії. Поглядіть, християнство нам пропонує вийти. Це геніальна річ. Бог навчив нас називати його як? Часто свідки Єгови, да, ми ж не стикалися з ними, питають, за перше питання задають, чи ви ведаєте, яке є ім'я Бога? Що повинен католик відказати? Отець, тата, Абба. Молитва Ісуса Христа, да, яку маємо принаймні раз у день, коли вже на більше часу не копила, принаймні раз у день ту молитву читати. Ойче наш. Коли я маю тату, бачите, знову ж біда. Да, сьогодні часто чоловік вже не ведає, що таке тата. Добрий тата, тим більше. Тверезо може тата. Але Бог таким є. Добрим, милосердним, усемогутним татом моїм, то він не може покинути це дитя без допомоги. Але увесь час остається это момент волі чоловіка, коли не згадуюся, відвернуся від свого тати. Не може він мене насилувати щасливо. Тому просить, щоб ми на цю правду, на його допомогу, на його присутність просто були відкриті. І тоді з цими тяжкостями завжди зможемо дати собі ради. І тому, коли відчуваю це покликання до сім'ї, коли приходжу сюди перед алтар, щоб взяти цей шлюб, то не тільки для цього моменту пригожого, так?
які падней будзе зняты на камеру, сфотаграфаваны. Але каб з гэтага моманту жыць, узяўшыся за рукі не толькі паміж сабой, але з Богам, то Ён тады дапаможа нам пераадолець гэтыя цяжкасці, дапаможа прыняць другога чалавека такім, які ён ёсць. Вось гэта можам ужо назваць любоўю. А што азначае любіць другога чалавека? Што азначае, што Бог мяне любіць? Бо прымае мяне такім, які я ёсць. Наколькі гэта яму лёгка, то ў галаве не ўкладаецца, да? Бо добра ведае, якім ёсць чалавек. Ну, не патрабуе ад нас усіх такім чынам любіць, хоць нашага бліжняга, так, маем гэты абавязак, але прынамсі таго найбліжэйшага. Прыняць, зразумеўшы, што ён таксама слабы чалавек. Любіць гэта азначае таксама прабачыць другога чалавека, і вось тут столькі ўжо пытанняў узнікае з прабачэннем, правда? Вось зараз сабе падумайце у гэтай хвіліне, ці маё сэрца ёсць вольнае ад крыўды на некага. Нават калі быў у споведзі. Ці на кагосьці яшчэ не злуюся таму, што зрабіў мне нейкую крыўду ў жыцці, а Езус нам выразна кажа, у той самай малітве Ойче наш. Прабач мне, Ойче, так, як і я прабачаю бліжнім маім, тым, хто супраць мяне завініў. І зноў жа ж, без Божай дапамогі, без прыкладу Езуса Хрыста, чалавек не будзе ў стане гэтага зрабіць, і калі гэтыя праблемы, жыццёвыя праблемы, якія ўзгадалі і астатнія, калі яны існуюць, гэта проста знак таго, што мы яшчэ далёка ад Бога. Што яшчэ не прынялі яго як нашага збаўцу, як свайго валадара, свайго жыцця. Што яшчэ спрабуем сваё жыццё канчаткова і найлепш уладкаваць толькі тут, у гэтым свеце, не думаючы аб тым, што заўтра будзем пра гэта казаць, пра гэта разважаць. Езус з гэтага свету адыходзіць куды? Да свайго айца. Так выразна кажа, у дом свайго айца. Ідзе, каб падрыхтаваць нам пакоі, месца там, у небе, там, дзе будзе наш канчатковы дом. Вось калі на гэтае жыццё будзем глядзець перспектывы вось гэтага нябеснага дому нашага нябеснага айца, то жыццё будзе выглядаць цалкам інакш. Паспрабаваць гэта зрабіць. Не ўсё ў гэтым свеце паспрабуем. Не ўсё ў гэтым свеце стане для нас магчымым, і нават усёй справядлівасці тут не ўбачым. Але памятаем, што Бог стварыў нас да вечнага жыцця. Пытаўся ўжо ў гэтай парафіі, навошта Бог стварыў чалавека? Папярэднім разам не памятаю. Так ужо хачу, каб уся дыяцэзія пра гэта ведала, куды не прыеду, першае пытанне, зрэшты, якое стаўлю. Навошта Бог стварыў чалавека? Або по-другому, калі яго паставіць тае пытанне, сэнс людскога жыцця. Навошта жывём у гэтым свеце? Ну, смялей, варыянты. Ну, вось быў у небе Бог, да, адзін кажа, што было яму сумна ў небе. Не было ніколі сумна, да, бо у Езусе Хрысце Ён адкрыў нам праўду пра сябе, што Ён адзіны, але ў колькі асобах? О, ведаеце, гэта ўжо добра. Айцец, Сын і Дух Святы. І вось цікавая рэч, толькі не згоршціся тым, што зараз скажу. Для Бога, для Яго нейкіх патрэбаў мы не патрэбны. Так як Ён дзесьці ў Святым Пісанні таксама узгадываў гэта, да Габрэю звяртаючыся, навошта мне вашае ўсеспаленне? Калі б я быў галодны, то не казаў бы вам пра гэта. Бо Ён усемагутны Бог, Ён не патрабуе свайго стварэння для нейкіх сваіх спраў. Тым не менш нас стварыў, правда? А якім чынам нават стварыў чалавека? Як Біблія пра гэта кажа? Словам, згодны, але на каго, з каго абразец браў? Сябе, вельмі добра, о, шмат ведаеце. На свой вобраз і падабенства. А што гэта азначае? Чым мы падобныя на Бога? Што ёсць агульнага у мяне, у кожнага з вас і у Бога? Душа, якая? Разумная і вольная. І вельмі добра дадалі. Несмяротная. Мои даражэнькія, каб мы да гэтай несмяротнасці нашай душы даклалі праўду пра уваскрасенне цела, то аб чым заўтра будзем казаць? Таксама, Езус узышоў на неба як Бог і чалавек,
с телом и душою у неба. И нам это обещал. Тому в вечности на не только молимся за померлых об избавлении души, пам'ятати, что и тело будет поднято, коли з землі, не ведаю яким чином. Бог это ведає, але у вечности маем зостаться людьми, які, як каже Святое Писання, тваром у твар убачить Бога. Далі вертаюся до цього питання, а навошта йому це треба було? Маленька подсказочка. Скажіть таки одним словом. О, потрапив точку. Чого хоче кожен чоловік у цьому світі? Без виключення. Одним словом. Вечного. Ну и что задержите какое будете? Часом кажуть, ай, ну вот на земле мучился и в небе буду мучиться. Потребна нам такая вечность? Напевно, нет. Но это два варианта. Уже коли мучиться, то уже думаю, что Бог нас от этого уратует. Але коли буде вечность інша, яка вона повинна бути? О, дякую Богу, вимучив з вас це слово. До щастя Бог створив чоловіка. Ось що это такое? Ну, у кожного з нас своє уявлення. Але це поняття, воно є агульним для кожного з нас. І з чим керувався Бог? Таке слово, напевно, чули його, альтруизм. Видите, что это такое? Чули здесь, да? То жить для другого человека. То есть, о чем Иисус скажет? Нема большей любови, коли хтось життя своє віддає за сябров своїх. Да? Найвищіше проявлення любові. Так ось Бог, який щасливий сам у собі, і навіть нічого для себе не потребує, мав одно таке жадання, як в цьому щасті, в це щастя мог пережити ще нехто. Ну, а як бути щасливим, ну, ви люди в'язкові, добре ведаєте, маєте ще живе у хаті, корови є ще? О, уже реденько так чуваться. Ну, хоть кури, ну кота принаймні, маєте ще у хаті? Ну, ніхто мусить мишей ловити на вёрст, правда? При доброму хазяїні кота можна назвати щасливим? Може бути довольним, накормлений, напоєний, лежить на подоконнику, мурликає, але усвідомляє собі цей стан? Ні. Розуму Боженьки не дав. А другая речь, як народная мудрость вывела такую правду, насильно мил не будет. И тому дал нам свободу выбора, дал нам волю. И вот это две речи, якими мы, подобные на Бога, розумом, вольной волей, потребные нам тому, как мы в принципе могли стать счастливыми. Только что с этим понятием счастья, зв'язано ось якраз, бачите, логічно, що з одного виникає. Скільки чоловік хотів би бути щасливим? Все життя. Як скончиться на цьому світі, вже не хотілося б болеть. Коли не бояться этого слова, то сколько вечно. Не бойтесь этого слова. Бог есть вечный. І тому нас створяють, видите, бо це так, ну, я з свого життя приклад такий завжди приводжу. Коли ходив у школу, самим щасливим днем для мене була субота. Чому? Тому що живе чоловік у суботі, але думками керується до неділі, завтра вольний день. А чого не хапало у неділю? Тому що після неділі йшов що? Неделя. И это недельное счастье уже у свідомости заканчивалось тем, что оно завтра борется. Вот. И тому Бог, коли дал нам розум и дал нам волю, то не мог нас творить таки на пару сотен годов. Это было бы несправедливо. И тому, як Біблія нам каже, що ми маємо існувати стільки, скільки існує Бог. Він створив нас до вічного життя. Но одно, что от нас залежить, яка эта вечность будет. Ось это уже справа Божьей ласки в нашем сердце. Захочем принять ягоную волю, ягоную препанову, ті будем это життя укладати так, як нам захочеться. Ну а, вертаючись до того принципу дітей і нашого Отця Небесного, як себе діти поводять, добре з вами ведають, правда? І именно тому Бог називає нас дітьми, то ми навіть маючи некілька десятків в год, завжди буваємо йому послухмяними? Ну ні. І що тоді батьки роблять з послухмяними дітьми? Ну здесь висить той батьковський ремень, правда, да? Який має вернути чоловіку свідомість, поняття правди добра і зла.
Але і тут, нават, паглядзіце, Бог не берець і гэты рамень, тое пакаранне, на якое заслугоўваем, на сябе прыняў Езус Хрыстос. І вось таму Ён для нас з'яўляецца гэтым паратункам, Ён для нас з'яўляецца крыніцай надзеі, а таксама радасці. Бо Бог не карае нас за нашы ўчынкі. А гэтае зло, якое ёсць, якое перажываем, гэта знак пакарання нашага асабістага. Мы самі сябе караем. Калі не слухаемся, да, так з малым дзіцём. Мама кажа, не лезь у агонь, бо што зробіш, абпячэш. Ну вось і таксама мы. Бог нам кажа, не грашы чалавек, бо сапсуеш сваё жыццё. Ну і, на жаль, гэта вельмі часта бачым. Ну і таму адзіным для нас паратункам, ось, зноў ж вяртаючыся да прыклада Божай Маці, якая нас папярэджвае і кажа нам, як сваім дзецям, таксама перамяніце жыццё. Сёння перад нашымі вачыма стаіць асоба святога біскупа Мікалая, які ведаў, што шчасце чалавека, вось вяртаемся зноў ж да гэтага паняцця, яно не ў тым, каб сабе яго шукаць. Адзін такі прынцып я калісьці вывеў у сваім жыцці, што маё асабістае шчасце гэта толькі пабочны эфект ад таго, што я паспрабую зрабіць шчаслівым кагосьці іншага. Вось паспрабуйце. І вось гэты прынцып, калі ён дзейнічае ў сям'і, то сям'я застаецца моцнай. Калі я не жыву для сябе, і зрэшты, гэта бацькі добра ведаюць, да? Калі бацькі шчаслівыя? Ну, калі у дзяцей ўсё добра, правда? Дзе логіка? Нема логікі. І вось гэта адзіная нелагічная рэч увогуле ва ўсім хрысціянстве, што ніякай логіцы не падаецца Божая любоў да чалавека. Ён любіць нас таму, што мы ягоныя дзеці, так як і бацькі. Нават калі дзіцё сядзіць у турме, яно будзе для бацькоў найлепшым. І вось варта нам памятаць, што Бог для нас з'яўляецца такім бацькам, для якога мы заўсёды будзем найлепшымі. І таму не пашкадаваў для нас нават свайго адзінага сына, такого ж самага Бога, у сваёй другой асобе Езуса Хрыста. І каб мы проста ва ўсіх гэтых знаках бачылі і ніколі не сумняваліся у той бязмежнай любові, якую Ён дае нам у сваім сыне, дае нам праз Святога Духа. А ўсе гэтыя рэчы, каб зразумець, мы вось менавіта гэтага святла і патрабуем. Таму сёння і зараз, праз хвілінку, будзем прасіць гэтай ласкі для маладых людзей, каб Дух Святы, які ўжо на пачатку ачысціў іх праз прыняцце сакраменту хросту, сёння умацаваў іх у мужным вызнаванні веры. І для нас, няхай тая традыцыя, якую мы перанялі, якую жылі нашыя бацькі, каб мы яе захавалі, але не проста захавалі, каб імкнуліся паглыбіць тую праўду, якую прынёс нам Езус Хрыстос, тую праўду, якую знаходзім у Евангеліі, тую праўду, якая не толькі дапаможа нам жыць годна ў гэтым свеце, але перадусім адкрывае нам перспектыву вечнага, як з вамі высветлілі, шчаслівага жыцця. Гэтага вам з усяго сэрца жадаю.